Вы з намі, а гэта значыць імкненне да ведаў ваша якасць. 5 аматараў роднай мовы, якія да таго ж цікавяцца гісторыяй і культурай сваёй краіны, сёння ў нашай студыі. Але па чарзе ўзяць удзел у вялікай гульні давядзецца толькі 3 з іх. Хто гэта будзе, хутка стане вядома. Знаёмімся. Добрый день, паважаныя гледачы. Мы прадстаўнікі рэспубліканскага вытворчага ўправлення Гомель-Аблгаз. Мы з розных гарадоў, але сёння сабраліся ў адзіную каманду, каб прыняць удзел у гэтай віктарыне. Сярод нас Ігар з Гомеля, Лілія з Рагачова, Дзмітрый з Гомеля, Тацяна з Калінкавічаў і я, Дзмітрый, з Мазыра. На пытанні па мове, культуры і гісторыі Беларусі удзельнікі адказваюць у тэлеграм-канале віктарыны. Першы, хто адказвае правільна, атрымлівае 10 балаў. 3 гульцоў з найбольшай колькасцю балаў возьмуць удзел у вялікай гульні. Лепшы з фіналістаў атрымае падарунак. Па-руску бумага, а па-беларуску колькі бітых паводле прыказкі даюць за аднаго нябітага. Падбярыце антонім да прыметніка цвёрды. Полацк ці Навагрудак, які горад быў першай сталіцай Вялікага княства Літоўскага. Як называецца ручная прылада, якой жалі жыта нашы продкі? Назовите месяц пачатку Вялікай айчыннай вайны. Гэты музычны інструмент часта ўзгадваецца ў беларускім фальклоры, а на пачатку 20-го стагоддзя яго ўславіў назвай свайго першага зборніка паэзіі Янка Купала. Назовите імя класіка беларускай літаратуры Караткевіча. Як называецца старажытнае народнае земляробчае свята, звязанае з летнім сонцастаяннем? У выпадку, калі колькасць балаў у гульцоў аднолькавая, ім прапануецца дадатковае пытанне. Па-руску рядам, а па-беларуску? Тры ўдзельнікі з найбольшай колькасцю набраных балаў у залежнасці ад рэйтынгу выбіраюць тэму, чарговасць і рыхтуюцца да вялікай гульні. Я Дзмітрый, у мяне найбольшая колькасць балаў, і я выбіраю раздзел «Гісторыя» і буду гуляць апошнім. Я Лілія, набрала 30 балаў, выбіраю мову і буду гуляць другая. Я Тацяна, набрала 20 балаў, мне засталася катэгорыя «Культура» і гуляць я буду першай. Мы пазнаёміліся з фіналістамі.
Першы з іх, а менавіта Тацяна, накіроўваецца на пляцоўку вялікай гульні. Ну а астатнія застаюцца за сталом. Сачыць за гульнёй, правяраць свае веды і даваць карысныя парады, калі ў іх будзе патрэба. Бо дапамога каманды – гэта дазволеная падказка для фіналістаў. Тацяна, я вітаю вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень, мне таксама вельмі прыемна гуляць з вами. Тацяна, раскажыце, калі ласка, пра сябе, дзе вы нарадзіліся? Я нарадзілася на Украіне, але ўвесь час я знаходзілася ў Беларусі, скончыла тут школу і паступіла ва ўніверсітэт і працую, жыву я ў Беларусі. У Беларусі, а калі быць больш дакладна, Это город Калинковичи. Вось у якой галіне вы працуеце, я ведаю. Але чым канкрэтна займаецеся? Я працую на Калинковицкой газонапаўняльнай станцыі майстарам па дастаўцы газа ў балонах. Заканчваецца праца, і вы ідзеце дадому. І пэўна, ёсць якія-небудзь у вас любімыя заняткі. Якія? Я вельмі люблю заниматься огородом, люблю вышивать и читать книги. Тацяна, я жадаю вам абавязкова перамогі. І першае пытанне. У якім годзе пачалася гісторыя беларускага радыё? 1905 год, 1917 год і 1925 год. Я думаю, что 1905 год – это сильно ранний период. 1917 и 1925 год ближей. Давайте зупинимся на 1925 году. Ну, добра, я приймаю. Ви розглядали дату 1905 год і сказали, ні-ні, гэта вельмі рано, і правильно зробили. Покинули две даты – 1917 и 1925. Я вам скажу, что 15 листопада у 18 годин 30 хвилин упершыню прагучалі словы «Увага, гаворыць Мінск». І было гэта у 1925 годзе. Вы правильно адказалі. Я віншую вас, Тацяна. Ідзем далей. Звярніце, калі ласка, увагу зараз на ваш экран. Гэта карціна Барыса Кустодіева. Яна знаходзіцца ў асноўнай экспазіцыі Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. А якую назву яна мае? Масленіца, Новы год ці каляды? Я думаю, напэўна, што гэта каляды. Масленіца по сюжэту не падходзіць. А чаму? Таму што на гэтай карціне няма стаўба, Так, і няма чучела, так. якое будуць паліць для таго, каб правесці зіму. Новы год, як празднік, у тыя часы ён не меў такога значэння, як зараз для нас. Таму я останавливаюсь на адказе каляды. Менавіта каляды. Я вам скажу, што гэтая карціна была напісана ў 1919 годзе. І называецца гэтая карціна «Масленіца». Вы неправильно адказалі. Аднак, мы ж ведаем правільны адказ. Канешне. Зараз пытанне паэтычнае. Цямнее край зубчаты бору, і чэ забыўшыся рука заміж персідскага узору цвяток радзімы Васілька. Хто з беларускіх аўтараў напісаў гэтыя радкі? Варыянты: Янка Купала, Ніл Гілевіч, Максім Богданович. На пачатку лёгкае пытанне, але варыянты адказаў трохі збіваюць з толку. Калі б іх не было, то вы б адразу сказалі, хто. Янка Купала. А вось цяпер перад вамі варыянты. І акрамя Янкі Купалы ёсць яшчэ Ніл Гілевіч і Максім Богданович. Скланяюся да Максіма Богдановича. Гэты адказ я прымаю. Давайте Богдановича. Хотя... Вы адказалі
Правильно, я вас віншую. Дякую. Наступнае пытанне. Звярніце, калі ласка, увагу на экран. Сучасны герб якога беларускага горада прадстаўлены на малюнку? Варыянты: Магілёў, Брэст і Віцебск. Магілёў не. Я так думаю, тому что там ёсць пагоня. На мой погляд, пагоня была характэрна для абласцей западных. Остаецца Брэст і Віцебск. Так, Далей вароты так, і башні. так. І якщо развіваць эту історыю, то гэта вароты ў нашу краіну, а башня гэта можа быць Брэсцкая крэпасць. А вось вежы гэтыя, А рыцар. вежа і рыцар адсылае ў Віцебск. А Магілёў увогуле не разглядаеце? У Магілёве львы. Ну, гэта ж не значыць, што яны абавязкова будуць на гербе. Паслухайце, Тацяна, калі вы так сумняваецеся, Помощь. можа запрасіць дапамогу. Паважаныя сябры, я прашу у вас дапамагчы мне ў адказе на гэта пытанне. Вежа, рыцар. Ну тогда это Могилев. У Витебске человеку профиль, а у Бресте стрела. Стрела і лук. Я прынимаю гэты адказ. Такім чынам, ваш адказ Магілёў. Магілёў. Ну, добра. Першапачатковы варыянт герба Віцебска вядомы яшчэ з 1597 года. Калі быць дакладным, то гэта профіль Ісуса Хрыста, намаляваны на блакітным полі італьянскага шчыта. Ну, вось гэта дакладна не герб Віцебска. У нас застаюцца Магілёў і Брэст. І калі вы згадаеце брэсцкі герб, то вам прадставіцца лук і страла. А вось гэты герб Магілёва. Вы правільна адказалі. Вялікі дзякуй камандзе. Пятае пытанне наступнае. Каму з беларускіх аўтараў належыць літаратурны псеўданім Навум Прыгаворка? Вінцэнту Дуніну Марцінкевічу, Францішку Багушевічу ці Яну Баршэўскаму? Дунін Марцінкевіч. Наколькі я не памыляюсь, у школе мы праходзілі п'есу. П'есу. Яна Баршчэўскага не знаю, увогуле не знаю. Багушевіч. А што інтуіцыя падказвае? Вось ж кажуць, што жаночая інтуіцыя – гэта вялікая справа. Не, обмануюць. Давайте Багушевіч. Ваш адказ – Францішак Багушевіч. Добра, давайте разбирацца. Давайте. Сымон Рэўка з-пад Барысава ці Мацей Бурачок? Бурачок з-пад Барысава. Гэта Багушевіч. Гэта Багушевіч. Гэта Багушевіч. Дык вы думаеце, што і вось Навум Прыгаворка таксама яго псеўданім? Да можа уже не, уже столько псевдонімаў. Дык уже ж далі адказ. Уже ж далі адказ. Дык уже ж можа не. І гэта не яго псеўданім. Не Францішка Багушевіча. Вы адказалі неправільна. У 1868 годзе Вінцэнтам Дуніным Марцінкевічам створана польскамоўная паэма «З-пад Іслачы» або «Лекі на сон». І вось аўтар назваў яе апавяданнем Навума Прыгаворкі. Гэта псеўданім Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Якой пастаноўкай у Купалаўскім тэатры традыцыйна штогод адкрываецца новы сезон? Пінская шляхта, Паўлінка ці хто смяецца апошнім? Я думаю, што Паўлінка. А давайте згадаем аўтараў кожнай п'есы. Пінская шляхта – гэта Дунін Марцінкевіч. Паўлінка – гэта Янка Купала. Хто смяецца – гэта Кандрат Крапіва. Абсалютна дакладна. А вось цяпер трэба даць адказ. Купалаўскі тэатр, напэўна, гэта Паўлінка. Ваш адказ Паўлінка. Паўлінка. Звычайную гісторыю пра тое,
як дзяўчына абрала сабе жаніха насуперак бацькоўскай волі, народны паэт Беларусі Янка Купала шчодра аздобіў нацыянальным каларытам і сакавітым народным гумарам. І ў купалаўскім тэатры менавіта гэтая п'еса адкрывае сезон. Вы правільна адказалі. Молодец. Дзякую. Малайчына Тацяна. Цудоўна гулялі. 40 балаў у вас. Што такое 40, калі можна зарабіць 80? Хочаце прымножыць ваша? Давайте. Так, колькі балаў ставіце на кон? Ну, давайте 40. Що ж я буду з ними далей робити? Ну, все На що ж правильно. мені? Згадвайце правілы беларускія і перакладзіце на беларускую мову словазлучэнне. Залатая медаль. Ну, я думаю, что будет золотый медаль. У русской мове медаль – это жаночий род, А ў а у беларускай? белорусской – мужчинский. І таму такі адказ даеце. Тому такий отказ. Вы правильно робіце, малайчына. Тацяна, у вас 80 балаў. Дякую. Ліля, я рада вас вітаць. Добрый дзень. Добрый день, мне таксама прыемна вас бачыць. Ліля, вы прыехалі да нас з Рагачова. Я не памыляюся? А дзе вы нарадзіліся? Я нарадзілася ў горадзе Буда-Кашалёве. Затым я са сваімі бацькамі пераехалі ў горад Рагачоў. І пайшла ў 3 клас і скончыла там школу ў Рагачоўскім раёне у вёсцы Побалава. І, пэўна, медаль быў залаты ці сярэбраны. Сярэбраны. Я адгадала, так? Ну, добра. Ліля, мова. Паспрабуем. Першае пытанне. Якое слово з'яўляецца лішнім у наступным сказе? Сёлета добра ўрадзіла бульба, морква, гародніна. І варыянты. Бульба, морква, гародніна. Што лішняе? Гародніна, я так думаю. А чаму? Потому что, вариант А, бульба и морква, гэта гародніна. Как бы гародніна гэта слово агульнае. Как бы и бульба, и морква гэта гародніна. Каб было тут, допустим, бульба, морква и там гарбуз, да, я б сказала, что тут нічога няма лішняга. А так как гэта гародніна, яна абагульняе ўсе гэтыя першыя словы. І бульбу, і моркву. Я лічу, што гэта гародніна. Добра, я прыняла ваш адказ. Я разумею, што вы зараз упэўнены ў сваім адказе. Так? І вы правільна робіце, бо гэта правільны адказ. Малайчына, Ліля. Гародніна – гэта і бульба, і морква. І гэтае слова нельга ўжываць у адным радзе як аднародны член сказа. Наступнае пытанне. Як называецца дзіцё у свінні? Свінка? Парасёнак? Ці парасё, ці парася? Свінка не. А чаму прыгожа? Мне здаецца, што гэта парася. Парася, а можа гэта парася, гэта свіння. А давайте згадаем вось маладых істот розных жывёлаў. Ну, калі гэта конь. Конь. Жарабя. Жарабёнак. Дык жарабя ці жарабёнак? Жарабя. Жарабя, вы думаеце, так. Ну, а калі курыца? Цыплёнак. Гэта па-руску цыплёнак. А Цыпляня. Цыпляня. Кураня. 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 Ну, дзякуй Богу, у нас не кураня і не цыпляня. У нас свінка, парасёнак ці парасё. Парася. Застанемся на парася. Я прыняла ваш адказ. Назвы маладых істот у беларускай мове адносяцца да ніякага роду і ўжываецца з канчаткам «ё-я». Парася ці парасё. Дзякуй вам, вы малайчына. Наступнае пытанне. Якое значэнне мае фразеалагізм «падмазаць пяткі»? Даць хабар
уцячы ці пахваліць? Я бы не сказала так, падмазаць пяткі, што гэта даць хабар. Можа быць, гэта іншая фразеалагізм. Уцячы, дык было б по-другому, як бы, да? Уцячы, может быть... Узяць ногі ў рукі, Узять, ну да. боты А на вось плечы. пахваліць, падходзіць. Пахваліць вам Падмазаць пяткі. То есть падабаецца. падабаецца. Пахваліць. Пахваліць. Ну, даць хабар вы адразу адкінулі і правільна зрабілі. Уцячы і пахваліць засталіся. Ну вось мы пад слова уцячы прыдумвалі з вами розныя фразеалагізмы. А вось пад пахваліць нічога з вами так і не прыдумалі. Але я хочу сказаць, што вось гэты фразеалагізм падмазаць пяткі, яго не патлумачыш дзеясловам пахваліць. Вы неправільна адказалі. Падмазаць пяткі – гэта значыць уцячы. Усяго 3 пытання засталіся, і у вас ёсць дапамога каманды. Знайдзіце правільнае ўжыванне наступнага словазлучэння ў давальным склоне. Няўмеку колю, няўмеке колю ці няўмецы колю. Няўмеку колю. Каму чаму? Няўмекі колі. Няўмеку. Мне здаецца, што гэта няўмекі колю. Але я хочу звяртацца да дапамогі каманды. Паважаная каманда, дапамажыце мне знайсці правільны адказ у гэтым пытанні. Ну, ничего страшного, не умею. Ничего страшного. Колю, да, Ю, я ошибся, сейчас поправлюсь. Ліля, глядзіце, што атрымалася. Усе вашы сябры таксама сказалі толькі варыянт А. І што нам рабіць? Які адказ даваць? Я лічу, што гэта правільны адказ. Няўмеку колю. Варыянт А. Добра. І мне нічога не застаецца. І я гавару, што вы адказалі правільна. Малайчына, Ліля. Дзякуй. І малайчына каманда. Справа ў тым, што назоўнік няўмека агульнага роду. І ён мае адметныя склонавыя канчаткі у залежнасці ад полу асобы. Ну, паколькі Коля ў нас мужчына, Колю і няўмеку. Наступнае пытанне, 5. Які з прапанаваных варыянтаў лічэбніка 7 у творным склоне будзе правільны? Сямю, сям'ю ці семярымі? Я думаю, што паміж сям'ю і сям'ю што-то мне не падабаецца. Не падабаецца вам слова з апострафам? Угу. Творным слове кім, чым? Сям'ю. Варыянт А. Сямю даеце такі варыянт. Я скажу, што форма семярымі, ось калі мы звернем на 3 варыянт увагу, правільная для зборнага лічэбніка 7. А ў нас жа 7, значыць, разглядаем толькі 2 формы, сямю і сям'ю. Але у форме творнага склону лічэбнікі 7 і 8 пішуцца без апострафа. Вы правильно адказалі, малайчына. Цудоўна. І ўсяго одно пытанне засталося. Як сказаць і напісаць правільна? 2 сына, 2 сыны ці абое сыноў? 2 сына. Правильно. Або 2 сыны. Абое сыноў, мне здаецца. Дзякуй, я прымаю адказ. Не перадумаеце ўжо? 2 сына. Давайте все-таки... я поменяю свой отказ. 2 сына. 2 сына. 2 сына. Не 2 сыны. Не 2 сына.
Про 2 сына я сказала, абое сыноў я таксама сказала, а 2 сыны я не гаварыла, кажу 2 сыны. Вось так. Застаёмся 2 сыны. 2 сыны. Да. Это апошні Апошні варыянт адказу, да. які вы далі. Дзякуй, я прыняла адказ. Форма абое. Лічэбнік зборны. І ўжываецца ён, калі ў складзе ёсць 2 асобы рознага полу. Дзяўчына і хлопец. А тут у нас сыны. Таму правільна, 2 сыны. Вы малайчына, Ліля. Правільны адказ. У вас 50 балаў. Гэта менш, чым у Тацяны, але ёсць магчымасць прымножыць гэтую суму удвая. Я прапаную вам паставіць на кон пэўную колькасць балаў. Гуляеце? Ну, давайте паспрабуем. Давайте. А колькі балаў ставіце на кон? А давайте ўсе. Усе 50. Увага, увага, пытанне вам такое. Вы ж памятаеце, што варыянтаў адказаў не будзе. У якім горадзе нарадзіўся Францыск Скарына? У Полацку. Дык гэта ўжо адказ ці яшчэ толькі меркаванне? Мне здаецца, што гэта Полацк. У Полацку. Гэта ваш адказ. Дзякуй. У сям'і заможнага купца нарадзіўся Францыск Скарына. І ў горадзе Полацку. Вы правільна адказалі. Малайчына. Ліля, я вас Дзякую. віншую 100 балаў у вашай скарбонцы, у вашай кішэньцы. Ну, прэтэндэнт на перамогу, Ліля. Малайчына. Дзякую, мне вельмі спадабалася гуляць. Дмітрый, я рада вітаць вас на гэтай пляцоўцы. Добрый дзень, Алена. Мне таксама прыемна ўдзельнічаць у вашай віктарыне. Ну, такі вы зацікаўлены чалавек. Я ведаю, што вы самы актыўны ўдзельнік аглядаў мастацкай самадзейнасці. Вы спяваеце, танчыце, ці у вас, можа, там арыгінальны жанр? І спяваем, і танчым, але арыгінальны жанр у нашай справе пераважае. Гэта вядучы. А, вы мерапрыемствы розныя Да. вядзіце. Родам я з Крымскай вобласці, Джанкойскі раён. І вельмі такая прыгожая назва вёскі Ізумрудная. Дарэчы, вы зараз жывяце ў якім горадзе? Жыву я ў Мазыры, А працуеце? а працую у Калінкавічах. Цудоўна. Дмітрый, першае пытанне, увага. Які сучасны беларускі горад у старажытнасці называўся Прапошаск? Салігорск, Светлагорск ці Слаўгарад? Прапошаск ці Прапойск? Вось раней 2 такія назвы існавалі. Ну, будзем разважаць, што Салігорск – гэта горад малады. А вось наколькі малады горад Слаўгарад, а наколькі Светлагорск малады? Слаўгарад адчуваецца амаль у назве горада старажытнасць некаторая. Светлагорск таксама адзін з прамысловых гарадоў. Я думаю, што становімся все-таки на Слаўгарадзе. Светлагорск, Прапошаск, Слаўгарад. Слаўгарад. Ну, добра. Прапошаск або Прапойск. Гэта старажытная назва Слаўгарада. Правільна адказалі. Занадта маладыя і Светлагорск, і Салігорск для таго, каб называцца Прапойскам ці Прапошаскам. Так. Другое пытанне. Пасля якой бітвы Вялікае княства Літоўскае стала буйнейшай краінай Еўропы? Бітва на Ворксле, бітва на Сініх водах, бітва пад Грунвальдам. Прыходзіць на памяць бітва пад Грунвальдам. Ворсклі не памятаю назвы беларускіх такіх гарадоў. Бітва на Сініх водах вядомая, але менавіта пад Грунвальдам, дзе былі разбіты крыжакі, Вялікае княства Літоўскае
а потым руская і жамойцкая стала, мне здаецца, адным з найбуйных княстваў у Еўропе. Вы думаете, что менавіта битва под Грунвальдом паспрыяла тому, что Великое княство Литовское потым разгарнулася ад Балтыйскага до Чорнага мора? Мне прымаць ужо ваш адказ? Грунвальд? Прымайце. Прымаю. І мушу сказаць, што ваш адказ няправільны. Менавіта пасля бітвы на рацэ Сінія воды у 1362 годзе Вялікае княства Літоўскае разгарнулася ад Балтыйскага да Чорнага мора. Будзем ведаць. Дмітрый, трэцяе пытанне. У абароне БССР ад нацыстаў у першыя месяцы вайны прымаў удзел і флот. Як называлася гэтае падраздзяленне? Дняпроўская военная флотилия, Пинская военная флотилия ці Припятская военная флотилия? Дняпроўская – это Гомельская область, Пинская, Брестская, Припятская – это Мазыр. Выход до Чорнага мора маюць і Днепр, і Припять. Нападение было з тэрыторыі Польши, але і праз Украину. Это было адначасовае нападение. Змагацца з тэрыторыі Польши, думаю, не было где разгарнуцца. Таму менавіта Дняпроўская военная флотилия, мне здаецца, найбольш верагодная. Верагодная. Гэта трэцяе пытанне. Магчыма, вам сябры дапамогуць, калі вы сумняваецеся, ці няма сумневу ў правільнасці вашага адказу? Давайте звернемся до наших Давайте. сяброў і спытаемся у іх, якая ж менавіта флотилия прымала ўдзел у першыя месяцы вайны. Дмітрый, вось які адказ мы атрымалі. Адзінадушна вашы сябры выбралі варыянт Б. Пінская военная флотилия. Але іх адказ адрозніваецца ад той версіі, якую разглядалі вы спачатку. Я згаджуся, наверное, з маёй камандай. У абарону Беларусі свой гераічны уклад унесла Пінская военная флотилия, якая існавала з 1940 по 1941 год. Вы малайчына, цудоўна. Дзякую вам, паважаныя сябры, за гэты падказ. Ідзем далей. Наступнае пытанне. Які элемент змяшчаўся на дзяржаўным гербе БССР з 1927 по 1938 год? Галінкі дуба, кветкі лёну ці межы БССР? Кветкі лёну у нас у сучасным гербе Беларусі, межы БССР, межы Беларусі на сучасным гербе і цяпер знаходзяцца. І кветкі лёну знаходзяцца. Галінка дуба, не памятаю, што была ні на тым, ні на тым. Давайте застанемся на сінявокай кветцы лёну. Зразумела. Дзякуй, ваш адказ. Кветкі лёну. Справа ў тым, што кветкі лёну і межы БССР на гербе з'явіліся пазней. А на гербе БССР з 1927 по 1938 год змяшчаліся галінкі дуба. Дзіма, вы адказалі неправільна. Нічога. І цяпер вы ведаеце правільны адказ. Конечно. Да вашай увагі фотаздымак. У якім населеным пункце Беларусі знаходзіцца гэты помнік архітэктуры 18 стагоддзя? Нароўля, Ружаны ці Альшаны? У Нароўлі я быў. І не помню, чтобы гэты помнік
там бачу. Альшаны – гэта Брэсцкая вобласць. Ружаны таксама будзе Брэсцкая вобласць. І знакамітая таксама сваімі дворцово-паркавымі пабудовамі. Усё ж такі будуць у данным выпадку Ружаны. Больш гістарычны такі помнік Альшаны. Каб быў агурец, я б сказаў бы Альшан. Ці капуста, Ці так? капуста. Застанемся на Ружанах. Ружаны, на вашу Да. думку. На фотаздымку палац Сапегаў. І гэты палац часам называюць беларускім Версалем. А знаходзіцца ён у Ружанах. Вы малайчына, Дмітрый. Дякую. Наступнае пытанне і апошняе. Функцыі якога язычніцкага бога у традыцыі нашых продкаў перайшлі да Юр'я пасля распаўсюджвання хрысціянства? Стрыбог, Ярыла, Пярун Пярун – гэта бог маланкі і грому. і грому. Ярыла – бог плодароддзя. Стрыбог. Чым займаўся ён? Застанемся на Пяруне. На Перуне. А чаму? Таму што Юр'яў дзень – гэта ўсё ж такі май. Ну і якая сувязь? Пачатак навальніц. А вятроў? Стрыбог. Стрыбог ветра. Так. Ярыла урадлівасць. Урадлівасці. Пярун маланкі. Давайте перайдзём да варыянта А. Таму как ён найбольш мне незнаёмы і рызыкнём. Варыянт А – стрыбог. Пасля распаўсюджання хрысціянства да Юр'я перайшлі многія функцыі Ярылы. Вы неправильно адказалі. Нічога страшного. Дмітрый, у вас 30 балаў, і самая складаная катэгорыя была, сапраўды. Я шмат чаго даведалася ад вас. І менавіта таму я хачу папрасіць вас пагуляць яшчэ. Адно пытанне вам задам. Гуляем? Безумоўна. Адназначна. Адназначна, безумоўна. Усе балы ставіце на кон? Усе балы ставлю. Усе свае 30 балаў. Звярніце ўвагу на фотаздымак. Якую назву носіць прадмет, што быў сімвалам вайсковай улады гетмана ў Вялікім княстве літоўскім? Па-беларуску я б сказаў бы булава. Гэта правільны адказ. Малайчына, Дмітрый. У вас 60 балаў. Гэта была цудоўная гульня. Нашы фіналісты атрымалі моцныя ўражанні. Ну а падарунак сёння забірае Лілія. У будаўніцтве важна закласці добры падмурак, у адукацыі назапасіць веды. Стварыце свой падмурак ведаў, бо за багацце іх не купіш.